У ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года было расстраляна 108 дзеячаў культуры і навукі Беларусі. З таго часу, 29 кастрычніка, беларусы ва ўсім свеце узгадваюць самую трагічную дату ў сваёй гісторыі – ноч расстраляных паэтаў. Дзеячы культуры, асобы, якія аб'ядноўваюць пакаленні, і іх знішчылі гвалтоўна, жудасна, фізічна. Але слова іх немагчыма знішчыць. І іх слова дайшло да нас, як слова прарокаў, як слова, якое мы павінны несці ў грамадства, як слова, якое мы павінны трымаць, як слова, якое дае надзею. І ўрэшце рэшт, слова паэта пераможа ўсё: жудас, ахвяру 20 і 21 стагоддзя. Для таго, каб існавала і развівалася беларуская нацыя і беларускі народ, каб мы мелі сваё слова на нашай роднай зямлі. Я далучаюся да акцыі і заклікаю ўсіх беларусаў успомніць сёння гэтыя драматычныя падзеі, каб яны больш ніколі не паўтарыліся на нашай зямлі. Перачытаць улюбёныя вершы беларускіх літаратараў. Жыве Беларусь!